Сеять хутка, якасна і зарабляць дастойна. Аграрыі в обласці рэалізуюць новыя падыходы гаспадарання. Францыя зацікавілася славянскім базарам. Магчымасць удзелу ў фестывалі мастацтва абмеркавалі абласныя ўлады з надзвычайным і паўнамоцным паслом Францыі ў Беларусі Дидье Канесам. Найноўшыя тэхналогіі на ўзбраенні віцебскіх флеболагаў з заходам аперацыі на венах сочым онлайн. У эфіры «Віцебскі вестнік», у студыі Наталья Байнарович. Вітаю вас. Яравы збожжавы клін у Віцебскай вобласці засеяны ўжо на трэці. Хоць надвор'е ўносіць свае карэктывы, але ў Докшыцкім і Глыбоцкім раёнах засеялі каля 60% збожжавых палеткаў. У паўночных і ўсходніх рэгіёнах амаль чацвёртую частку плошчу. Пакуль не на поўную моц разгарнулася сяўба і на Аршаншчыне. За пераўвільготненасці глебы аграрыі вядуць сяўбу выбарачна на тых палетках, дзе добра падсохла. Наш карэспандэнт Інна Кірыенкава пабывала ў філіяле Аршанскай інтэграцыйнай структуры, селекцыйна-гібрыдным цэнтры Задняпроўскі. І на свае вочы ўпэўнілася, як сучасная тэхніка і двухзменная арганізацыя работ дапамагаюць хутка і якасна сеяць. Для Сергея Шаўлінскага гэта ўжо 10-я пасяўная, аднак працаваць на такой супертэхніцы яму даводзіцца ўпершыню. Новую сеялку шырынёй захопу ў 12 метраў у гаспадарцы закупілі яшчэ летась. Зручнасці ў рабоце і яе высокую прадукцыйнасць механізатар ужо ацаніў. Техника хорошая, оправдывает себя. Сколько в день вы проходите? Гектар 70-80. Сначала еще посевной. Так что подсохнет, будем больше сеять. Загрузіўся і ў поле. Один раз праехаў і падкарміў глебу і пасеяў адначасова. Адна такая сеялка замяняе дзве звычайныя. Сюды адразу засыпаецца амаль 2 десяткі тонн насення і мінеральных тукаў. А гэта эканомія часу і зніжэнне затрат. Благодаря интегрированной структуре мы имеем под 100% минеральное удобрение, мы обеспечены топливом, мы обеспечены кадрами, мы имеем практически все, чтобы проводить своевременно посевные работы и получить достойный урожай. Пакуль жа засяваюць прыдатныя для пасеву палеткі, дзе падсохла глеба. Работа ў дзве змены. Уначы апрацавалі зямлю, а ў дзень засеялі. У асноўным гэта зернебабовыя, рапс, раннія збожжавыя. Рапсы тоже начали мы в числе первых сеять. Уже на сегодняшний день у нас посеяно порядка 320 гектар ярового рапса. При плане 500 гектар. Ну, мы уже процентов, наверное, получается под 60, больше половины отсеяли. Пшеницы сеем, зернобобовые сеем. Вось гэты участак у 110 гектараў адвялі пад гарох. Засеяць яго на новай тэхніцы пад сілу будзе за один дзень. Сергей спадзяецца, што пры такіх тэмпах удасца правесці пасяўную хутка, а гэта адаб'ецца і на заработнай плаце. Работаем от выработки. То есть больше посеял, больше получил. Как бы расценки дали вроде неплохие, но если заплатят по этим расценкам, то будет нормальная зарплата. Спецыялісты заўважаюць, пры спрыяльных умовах надвор'я праз некалькі дзён пасяўная набудзе масавы характар. І ў аршанскіх хлебаробаў ёсць усе падставы правесці вясеннюю кампанію ў аптымальныя тэрміны. Інна Кірыенкава, Станіслаў Дудзін, навіны, Аршанскі раён. Французскі горад-пабрацім можа з'явіцца ў Віцебскам. Такую магчымасць абмеркавалі абласныя ўлады з надзвычайным і паўнамоцным паслом Францыі ў Беларусі. Гэта першы азнаямляльны візіт Дидье Канеса на Віцебшчыну, і ён абяцае быць даволі насычаным. Кола інтарэсаў дыпламата ў матэрыяле нашага карэспандэнта Вольгі Шмаргун. Віцебск звязаны з Францыяй імем нашага знакамітага земляка Марка Шагала. Таму культурныя сувязі даўнія і трывалыя. Сумесныя мастацкія выставы і ўдзел у міжнародных фэстах – звыклыя формы супрацоўніцтва. Пасол Францыі асабліва цікавіцца фарматам славянскага базару ў Віцебску і скрупулёзна записывая ўсе прапановы беларускіх партнёраў. У нас есть также намерение развивать сотрудничество в сфере историко-культурного наследия, в частности, включение в двух объектов Банк всемирного наследия. Это дом-музей Марка Шагала и Витебское художественное училище. Віцебска-французскія адносіны могуць рухацца ў эканамічным напрамку. Цікавасць у гэтым узаемная. Апрацоўка лёну, выраб лекавых прэпаратаў, водаачыстка і нафтахімія. Пакет дакументаў з канкрэтнымі прапановамі па выніках сённяшняй сустрэчы падрыхтуюць для французскіх партнёраў. Віцебшчына зацікаўлена ў інвестыцыях, а госці выказалі інтарэс удзельнічаць у буйных тэндарах, што праходзяць у Беларусі.
Штуршок эканамічным узаемаадносінам могуць даць буйныя кантракты. Акрамя павелічэння тавараабароту, гаворка ідзе пра вывучэнне ў вобласці французскай мовы. Сёння яе выкладаюць у 15% навучальных устаноў рэгіёну. Гаварыць на мове Дюма і Стендаля вучыцца каля 4000 школьнікаў. Пры гэтым агульнарэспубліканскія лічбы за апошнія 10 гадоў скараціліся, і гэты факт хвалюе посла Франции. Французский язык, он перспективный, потому что количество говорящих по-французски в мире постоянно расширяется. Сегодня считают, что 270 миллионов людей имеют французский язык как родной язык, и это на 5 континентах. Французский язык – это 3-й бизнес-язык в мире, это 4-й язык общения на интернете. Мы поддерживаем, стараемся поддерживать обучение французского языка в Беларуси. Мы, например, предоставляем педагогические стажировки для преподавателей французского языка во Франции. Мы предоставляем книги, учебные материалы. Пачуць родную мову Дидье Канес змог у стенах Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Машэрава. Тут французскую вывучаюць не толькі беларускія, але і туркменскія студэнты. Дыпламат сустрэўся з рэктарам універсітэта і моладдзю, абмеркаваў пытанні супрацоўніцтва. Читать пока сложно, но слушаю песни на французском языке, и очень интересно, и приятно, когда я понимаю, о чем они поют. Послу я хотел задать такой вопрос. Существует ли на самом деле и по сей день конфронтация между французским и английским языком, потому что, насколько я знаю, французы не очень любят заимствования из английского. Французский язык — это не только красивый, нежный язык, это еще язык великих писателей. И я бы хотела прочитать их произведения, если можно, конечно, если я достигну такого уровня в оригинале. Акрамя таго, пасол Францыі наведаў Віцебскую гімназію нумар 9, дзе створаныя білінгвістычныя франкафонныя класы. Методыку выкладання мясцовыя педагогі спасцігаюць якраз падчас замежных стажировок. Ольга Шмаргун, Александр Прыстаўка, навіны, Віцебск. Працягваем выпуск. Былога дырэктара Аршанскага малочнага камбіната будуць судзіць за карупцыю. Расследаванне крымінальнай справы за атрыманне хабару ў буйным памеры завершана. Падрабязнасці агучыў начальнік управлення следчага камітэта па Віцебскай вобласці Владзімир Шалухін. Устаноўлена, што кіраўнік прадпрыемства на працягу 7 месяцаў прымаў у прадстаўнікоў камерцыйных структур розныя матэрыяльныя каштоўнасці за спрыяльнае рашэнне рабочых пытанняў і першачарговую адгрузку прадукцыі камбіната прыватным фірмам. Усяго установлена больш за 10 фактаў перадачы хабару на агульную суму звыш 16 тысяч рублёў. Имущество брал для своих личных автомашин, BMW X5, Volkswagen Multivan, автомобиль УАЗ. Также и брал денежные средства. В отношении обвиняемого принята мера пресечения в виде заключения под стражу. От сотрудничества со следствием он отказался и показания отдавать отказался по обстоятельствам инкриминируемых ему преступлений. В ходе расследования уголовного дела наложен арест на недвижимость в Минской области, в городе Минске, в городе Орша, на 3 транспортных средства: BMW X5, Volkswagen Multivan, автомобиль УАЗ. Сам былы кіраўнік малочнага камбіната віну не прызнаў і супрацоўнічаць са следствам адмовіўся, у адрозненне ад тых, хто даваў яму хабар. Яны добраахвотна заявілі пра ўдзел у карупцыйных схемах і ў сувязі з гэтым вызвалены ад крымінальнай адказнасці. Ліквідаваць прычыны карупцыі, а не змагацца з яе следствам, патрабаваў у сваім пасланні беларускаму народу і нацыянальнаму сходу прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко. Менавіта гэтыя пытанні сталі галоўнай тэмай канферэнцыі пад назвай «Мы супраць карупцыі», у якой прынялі ўдзел маладыя супрацоўнікі Віцебскай інспекцыі па падатках і зборах, а таксама прадстаўнікі следчага камітэта. Удзельнікі нарады абмеркавалі найбольш складаныя пытанні практычнага прымянення антыкарупцыйнага заканадаўства, шляхі зніжэння ўзроўню карупцыі ў дзейнасці падатковых органаў. Летась у вобласці выяўлена больш за 380 карупцыйных злачынстваў. Гэта амаль у 2 разы больш, чым у 2016 годзе. Узрасла колькасць устаноўленых фактаў хабарніцтва. Зарэгістравана ў 4 разы больш злачынстваў са злоўжываннем службовымі паўнамоцтвамі. Мы перед собой ставим важную цель вовлечь вот эту широкомасштабную работу именно нашу молодежь. Для нас является очень важным направлением работы создание у молодежи неприязни к проявлениям коррупции. А также мы хотим, чтобы они формировали такое же отношение к коррупции и в кругу своего общения. Вот такое широкомасштабное мероприятие, безусловно, будет способствовать
повышению правовой культуры наших работников и тем самым содействовать антикоррупционной политике, которая проводится нашим государством. Понятно, что победить коррупцию сложно. О чем свидетельствует данная тенденция? Если в 2016 году возбуждено 252 уголовных дела коррупционной направленности, то в 2017 году уже 359. Кроме того, в 2016 году привлечено 88 лиц к уголовной ответственности, а в 2017 году уже 102. Минимизировать последствия возможно, когда каждый будет осознавать всю ответственность за свои действия. Актуальныя пытанні сасудзістай хірургіі меркавалі вядучыя спецыялісты рэгіёну на абласной навукова-практычнай канферэнцыі. Пляцоўкай для яе правядзення традыцыйна выступіла клініка Віцебскага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта. Новыя падыходы ўрачы прымяняюць і ў медыцынскай практыцы, і ў абмене вопытам. Падчас канферэнцыі хірургі маглі онлайн сачыць за ходам аперацыі на венах. Першай потрапіла ў аперацыйную наша здымачная група, якія найноўшыя тэхналогіі прымяняюць віцебскія флеболагі, пра што размаўляюць хірург і пацыент, калі ідзе аперацыя. І чаму ў той жа дзень пацыент ідзе дадому, ведае Юлія Локцева. Аперацыя па лячэнні варыкознага пашырэння вен ідзе пад мясцовай анестэзіяй. Пацыент у свядомасці размаўляе з хірургам і нават пытаецца пра ход аперацыі. Усе дзеянні хірургі кантралююць з дапамогай ультрагукавога сканіравання. Праца ідзе з ювелірнай дакладнасцю. Праз маленькі пракол у вену заводзіцца тонкі, як іголка, інструмент. Ён дазваляе прымяняць розныя методыкі пазбаўлення ад пашыранай вены. Пасля такой аперацыі не застанецца бачных слядоў, а праз некалькі гадзін пацыент ідзе дадому. Мастер-класс – это внедрение новых технологий в лечении хронических заболеваний вен с использованием малоинвазивных технологий, что позволит в последующем это внедрить в учреждениях здравоохранения города Витебска, а также в некоторых районах. Обмен перадовым вопытам з калегамі, пашырэнне прафесіяналізму хірургаў гарадскіх, раённых бальніц і паліклінік – галоўная мэта канферэнцыі. Спецыялісты абмеркавалі пытанні дыягностыкі, асаблівасцяў лячэння і арганізацыю дапамогі пацыентам сасудзістай паталогіі ў вобласці. І на свае вочы ўбачылі, як праходзіць сучасная аперацыя. Там, где совмещена и теория, и практика, все эти мероприятия вызывают огромный интерес у практических врачей. Сасудзістая хірургія ў Віцебскай вобласці актыўна развіваецца, і зараз яе ўзровень не саступае еўрапейскаму. Амаль усе сучасныя тэхналогіі лячэння даступныя жыхарам рэгіёну. Да віцебскіх хірургаў звяртаюцца нават пацыенты з краін-суседзяў. Это использование различных методов лазерного воздействия на вены нижних конечностей, операции с использованием лазера, значит, это высокочастотная абляция вен нижних конечностей, это эмболические различные методы склерозирования вен сосудов нижних конечностей, что позволяет избежать больших обширных операций, которые раньше выполнялись у этих пациентов, да, минимизировать само хирургическое вмешательство, саму хирургическую травму и получить гораздо лучшие результаты. Лячэнне захворванняў сасудаў – актуальнае пытанне для сучаснай медыцыны. Паталогіі сустракаюцца як у жанчын, так і ў мужчыны. Колькасць пацыентаў год ад году, на жаль, не скарачаецца. Здесь два раздела. Один раздел касается артериальной патологии. Это в основном страдают мужчины после 50 лет. Второй раздел – это венозная патология. Страдают больше женщины. Если во втором разделе, так сказать, драматических ситуаций практически не бывает, то в артериальной системе, конечно, если запустить это заболевание, то оно может привести к инвалидизации, к ампутации. Организаторами конференции стали областное отделение Ассоциации хирургов Республики Беларусь, Управление оховы здоровья облвыканкама и Витебский державный медицинский университет. Онлайн-трансляцию з операційного покоя ажыццявіла наша здымачная група. Юлія Локцева, Дмитрий Котов, Олег Черняк. Навіны Витебск. Выпуск навін на гэтым завершаны. Я з вами развітваюся. Усяго добрага. До сустрэчы. Синоптики паведамляюць, заўтра па вобласці воблачна з праясненнямі, на большай частцы тэрыторыі кароткачасовыя дажджы. У асобных раёнах навальніцы. Вецер заходні 5-10, парывы да 15-18 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу +5, +10, днём +12, 17. У Віцебску кароткачасовы дождж, тэмпература паветра ноччу +7, +9, днём +12, 14.